Крэўскі замак. Прамовіш гэтыя словы і адразу адчуваеш ходы гісторыі, нібыта на ўласныя вочы бачыш шыкоўныя балі вялікай літоўскай знаці. Чуеш гучныя размовы вялікіх князёў літоўскіх і замежных гасцей. Зараз на тэрыторыі замка вядуцца аднаўленчыя работы, а блізь старажытнага замка мяняецца. Падчас правядзення работ гістарычны аб'ект не пустуе. За гэты год яго наведалі каля 5000 турыстаў. На брэндавым свяце кераміка Крэва прысутнічала 1600 чалавек. У рамках рэспубліканскай акцыі «Ноч музею» у замку ладзяцца цікавыя мерапрыемствы. А фестываль Крэва на скрыжаванні часу, прысвечаны тэме надання Крэву педагогічнага права, стаў сапраўдным сямейным святам. Асабіста наша сям'я наведалася на гэта свята некалькі разоў. Такі ён, Крэўскі замак. Калі мы вас зацікавілі, запрашаем у Крэва. Не пашкадуйце. З вами быў Артём Слуцкі.